Вашим падабаюцца гісторыі пра выбітных беларускіх жанчын, таму лавіце яшчэ адну. Сёння раскажу вам пра Саламею Рэгіну Русецкую, першую жанчыну лекарку з беларускіх земляў. Яна нарадзілася ў Новагрудку ў 1718 годзе. І ўжо ў 14-гадовым узросце яе выдалі замуж за немца Якуба Гальпіра. Маладзёны з'ехалі ў Стамбул, дзе муж Саламеі працаваў акулістам. Проста уявіце сабе, у Саламеі не было ніякай медычнай адукацыі. Нуль. Дыплома няма, універсітэту няма, курсаў як стаць лекарам за 3 месяцы таксама няма. Але яна пачала дапамагаць свайму мужу. Назірала, вучылася, разбіралася ў рэцэптах і вельмі хутка пачала шарыць сама. І ўрэшце рэшт атрымалася настолькі крута, што ў Асманскай імперыі здарылася неверагоднае. Прыезджая жанчына, хрысціянка, без дыплома атрымала афіцыйны дазвол на медычную працу. Яшчэ раз, яна не проста дапамагала мужу, яна ўзяла прафесію ў свае рукі, а потым лячыла людзей па ўсім свеце, зарабляла, падарожнічала, трапляла ў неверагодныя прыгоды і ў выніку пакінула пасля сябе мемуары з назвай «Авантуры майго жыцця». Калі што, раю пачытаць, там сапраўдны Netflix. Ну і пра падабайку не забудзьце.